Абливіон ці експедицыя? Пытанне, над якім сапраўды прыйшлося падумаць геймеркам і геймерам на мінулым тыдні. Пішыце ў каментарах, куды вы вырашылі прыладзіць свае каштоўныя 50 еўра. І калі з Абливіёнам усё зразумела, класіка, рэмейк, ностальгія, то што гэта за Clair Obscur такі? Clair Obscur экспедыцыя 33 гульня, дзе мастацтва забівае. І цяпер гэта лепшая ацэненая гульня 2025 года на OpenCritic. Людзі ўжо прадказваюць узнагароду гульня года. Я паспрабавала разабрацца, што робіць гэту гульню такой асаблівай. Гэта першы праект французскай студыі Sandfall Interactive, але ён выглядае так, быццам бы зроблен ветэранамі індустрыі. Бо так оно і ёсць. Распрацоўшчыкі сышлі калісьці з Ubisoft. Чарговы камень у гарод буйных гейм-кампаній. Адпаведна, гульня натхнёна французскім мастацтвам, асабліва імпрэсіянізмам. І ты адчуваеш гэта адразу, ад архітэктуры да колераў. Усё дыхае стылем і эстэтыкай. Штогод на ізаляваным востраве Люм'ер адбываецца гомаш. Мастачка прачынаецца і малюе лічбы на маналіце. Кожны, каму столькі гадоў, памірае. І вось ужо 67 гадоў экспедыцыі спрабуюць дабрацца да матэрыка і забіць мастачку, каб перарваць цыкл. Безвынікова. У 33-ю экспедыцыю ідуць героі, якім 33 гады. Адна з іх – Маэль, голас якой агучвае Дженніфер Інгліш, та самая, што грала Shadow Heart у бараме Балдура. Аднак неўзабаве пасля пачатку падарожжа экспедыцыя трапляе ў пастку, якую уладкаваў стары белавалосы чалавек. Ён узначальвае армію монстраў. Амаль уся група гіне. У жывых застаюцца толькі Густаў, Люне, Маэль і Сцэль. Ім і давядзецца даследаваць гэты дзіўны свет, які адкрываецца зусім не такім, якім здаецца спачатку. Што ж, чаму экспедыцыя 33 цяпер зразумела, а што гэта за Clair Obscur такі? Clair Obscur перакладаецца як светлацень, што, як на мяне, дае намёк, што не ўсё тут адназначна. Гэта гісторыя пра жыццё і смерць, якая хоча з табой паразмаўляць. А я люблю гульні, дзе гісторыя важней за страляніну. Датычна геймплея экспедыцыя 33 гэта пакрокавая RPG з элементамі экшн. Трэба трапляць у таймінг, каб наносіць ці блакаваць удары. Усе варожыя атакі можна абараніць ці перахапіць. Атрымліваецца нешта накшталт Final Fantasy і персоны, але на французскі лад. Экспедыцыя 33 гэта не проста прыгожая РПГ. Гэта гульня пра тое, як мы спрабуем захаваць нешта, што ўжо страчана. Пра мастацтва, якое можа даваць жыццё, але і красці яго. Гульня пакідае філасофскі паслясмак і дае магчымасць паразважаць на складаныя тэмы. Непазбежнасці смерці, ілюзія жыцця і рэальнасці, спроба выратаваць свет, які не хоча быць выратаваны, ахвяры дзеля любові і сямейныя канфлікты. І напрыканцы гэтага падарожжа гульца чакае выбар. А што выбереш ты? Святло ці цень? На гэтым у мяне ўсё. Дзякуй вялікі за прагляд.